Не пройдзе некалькіх месяцаў, а можа быць тыдняў, як сітуацыя ў Беларусі з міру можа стаць вельмі небяспечнай. Рашэнне пра ўцягванне ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь у вайсковы канфлікт, лічыце, што яно ўжо прынятае, яно відавочнае. Расія рыхтуе аперацыю па Балтыі, па некаторых краінах Паўночнай Еўропы. Ну, мяркуйце самыя. Вот я зараз чытаю дакумент Ураду Расійскай Федэрацыі. З 1 ліпеня, вось калі я записываю гэтае відэа, яны зачыняюць чыгуначныя пераходы з Фінляндыяй, Эстоніяй і Латвіяй. Все зразумела, по-мойму, ну для чаго вы можете зачыняць пераходы? Далей, пра кантынгенты Расійскай Федэрацыі на межах з Нарвегіяй, Фінляндыяй, Эстоніяй, Латвіяй. Створана інфраструктура, каб прыняць 200 000 вайскоўцаў. Там ужо рыхтуюцца ударныя кулакі. Далей, сёння я гутарыў з Вадзімам Кабанчуком, прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінета па нацбяспецы і абароне. Ён нагадаў, што ў 2025 годзе скончылася рэкагнасцыроўка мясцовасці, ну нібыта вот псеўданавукоўцы праводзілі даследаванні па ўсёй мяжы Беларусі з Літвой і Латвіяй і вот з расійскага боку ля межаў з Латвіяй, Эстоніяй, Фінляндыяй, Нарвегіяй. Нацысты рабілі тое ж самае перад тым, як распачаць другую сусветную вайну ў Еўропе. Там Эльзац, Судэты, Польша рабілі тое ж самае перад буйным нападам. Так вось яно робіцца. Ну і Злучаныя Штаты Амерыкі некалькі тыдняў таму, чаму вы думаеце, яны вывелі сваіх марскіх пехацінцаў з Літувы ў Польшу, там больш за 1000 вайскоўцаў. Маюць інфармацыю пра тое, што рыхтуецца. Калі распачнецца аперацыя па Балтыі, згодна алгарытмам НАТО, трэба дзейнічаць па Калінінградзе. А згодна вайсковай дактрыне так званай саюзнай дзяржавы, узброеныя сілы Беларусі абавязаныя абараняць гэты Калінінград. Разумееце, гэта анклаў. І гэта вось уцягванне наўпрост у канфлікт. Ну, даўно пралічана. Немагчыма там адразаць Балтыю ад Еўропы. Не задзейнічаўшы беларускі плацдарм, у Беларусі будуць новыя кантынгенты паўторныя, і ўзброеныя сілы Рэспублікі Беларусь, уж хто-хто, расейцы умеюць прымусіць ваяваць ці і гінуць. Ну а для чаго Расія это патрэбна? Ва ўкраіне ў іх не атрымліваецца дасягнуць аператыўных поспехаў. Яны спадзяюцца, што паставіўшы на калені краіны НАТО ў Еўропе, яны даб'юцца, што Еўропа не будзе забяспечваць Украіну. Мы таксама Еўропа, так я кажу, вось краіны НАТО ў Еўропе не будуць забяспечваць Украіну, і тады расейцам удасца там хутка украінцаў даціснуць, а потым узяцца і за гэтыя краіны НАТО ў Еўропе аж да самага Берліна. Вось такі у іх спадзеў. Ажыццявіцца ён, не ажыццявіцца, паглядзім. А вось тое, што кашмар пачнецца ў Беларусі, па-мойму, перспектывы відавочныя.